Прывітанне, гэта канал Свабода Прэміум, з вами празе Дмітрий Гурневич, а сёння на сувязі са мной палітычны аналітык Павел Усо. Прывітанне, Павел. Вітаю. І палітычны аглядальнік Радыё Свабода Віталь Цыганков. Вітаю, Віталь. Добрый день. Сёння мы пагаворым пра падзеі ў Казахстане, пра іх уплыў на падзеі магчымыя ў Беларусі. І галоўная навіна сённяшняга дня — гэта, канешне, накіраванне ў Казахстан сілаў АДКБ, у тым ліку і беларускіх міратворцаў, дзеля таго, каб супрацьстаяць тым падзеям, якія там адбываюцца. Ну, па сутнасці гаворыцца пра тое, што задачай гэтых міратворцаў будзе ахова дзяржаўных будынкаў, рэгіянальнай улады, каб марадзёры там іх не палілі, не разрабоўвалі, ну і быццам бы не ўступаць у нейкія канфлікты. Я хацеў бы запытаць у вас абодвух, на вашу думку, увогуле, чыя гэта была сапраўды ініцыятыва накіраваць тыя войскі, чым яны там насамрэч будуць займацца, таму што тое, што Такаеў агучыў, гэта яшчэ не факт, што ён быў ініцыятарам гэтага. Павел. Ну, гэтае запрашэнне ці просьба пра дапамогу адбылася амаль адразу пасля размовы Такаева з Пуцінам, пасля сыходу Назарбаева умоўна ў адстаўку. І тут, безумоўна, даволі цяжка адназначна казаць, ці гэта была ўласная ініцыятыва Такаева, хаця можна гэтага не выключаць, сыходзячы з таго, што ўлада ў Казахстане разгубленая, што сілавікі, нягледзячы на даволі вострае супрацьстаянне з пратэстоўцамі, шмат дзе не ўдзельнічаюць у лакальных рэгіянальных гарадах у рэпрэсіях супраць і у актыўных дзеяннях супраць пратэстоўцаў. Гэта дазваляе ім захопліваць будынкі. Недзе гэта можна нават параўнаць сітуацыі ў Кыргызіі, якая адбылася ў 2020 годзе, калі на працягу там 2 дзён была цалкам зрынутая ўлада, сышоў у адстаўку прэм'ер, а потым і прэзідэнт. Вось можна, напэўна, параўнаць гэтую сітуацыю. Быць можа, Такаеў не зусім упэўнены ў тым, што і быў не ўпэўнены ў тым, што сілавікі, асабліва простая паліцыя ці нават вайскоўцы будуць прымяняць зброю супраць грамадзянаў. Напэўна, спецаддзелы, там КДБ і нацбяспекі, яны маглі б удзельнічаць у рэпрэсіях, але іх недастаткова, каб пакрыць усю краіну, бо трэба заўважыць, што супрацьстаянне і захопы будынкаў пачаліся не ў адным цэнтры, не ў Астане, а амаль па ўсёй краіне. Алматы, Акмала, Жаназен, і, безумоўна, сілаў не хапае дзеля таго, каб паставіць пад кантроль усе ключовыя пункты, тым больш, што відавочна ў рукі пратэстоўцаў таксама пачала трапляць і зброя. Всё гэта абумоўлівае ў пэўным сэнсе і тлумачыць тое, што Такаеў просіць дапамогі у Пуціна, агульна ў АДКБ, і АДКБ гэтую дапамогу аказвае. Хаця, канешне, гэта мог быць і такая умоўная прапанова з боку Пуціна. Віталь, ці сапраўды была такая неабходнасць высылаць туды войскі, ці 20-мільённая краіна не ў стане забяспечыць, гарантаваць сабе сама бяспеку? Ну, безумоўна, так, шмат такіх пытанняў, я б нават сказаў, пытанняў ці загадак. Па-першае, у адных месцах сілавікі казахстанскія просто праяўлялі поўную нейтральнасць, сказаць так, нічога не рабілі, дазвалялі себе там абеззброіць. У другіх месцах яны больш актыўна. Такое ўражанне, што пэўны час там было сапраўды ці безуладдзе, ці двоеўладдзе, ці, калі не браць там нейкія версіі занадта разумнага і загадзя прадумавана нейкага загавара, што так все это было задумано, но это все-таки, прызнаемся, больш для кніжак і для расійскіх прапагандысцкіх тэлеканалаў. Наўрад ці все так было задумано, просто все шло паводле падзеяў, якія пачаліся, а потым ужо залежыць ад таго, як розныя людзі, розныя сілы паспяваюць, умеюць з гэтых падзеяў зняць сваю выгаду. Так вот, у гэтым сэнсе, канешне, гэта перш за ўсё такі, я б сказал, сімвалічна-ідэалагічны крок, што гэтыя некалькі, скажем, сотняў, тысячаў, колькі там можа быць даслана
гэтых сілаў з Расіі і Беларусі, што яны могуць змяніць сапраўды радыкальна у такой дастаткова вялікай геаграфічнай краіне і па насельніцтву немалой, як Казахстан. Гэта чыста такі сімвалічны крок, палітычны крок, вось, які закліканы нешта засведчыць. Ну вот, перш за ўсё, засведчыць, канешне, тое, што Такаеў вырашыў звярнуцца там да Пуціна і разам з ім да Лукашэнкі, ну, як бы гэтым прызнаецца, што я свой, я ваш. Гэта вось такое, ну, скажем, вяртае нас да ўсіх тых размоваў, што адбылося ў Казахстане, ці гэта рэвалюцыя, ці гэта нейкі верхушечны пераварот, ну, то бок, які скарыстаўся народным уздымам, народным абурэннем, і Такаеў, так сказать, скінуў Назарбаева, в тым сэнсе, што з усіх пасадаў, які ён займаў нават паводле заканадаўства. Вось, і ці гэта на руку Расіі? Я прыведу одну даволі забаўную реплику нашего коллеги Ярослава Шимова з «Русской свободы», который сказал, что чем забавная ситуация в Казахстане, что все конспирологи могут трактовать ее кожу на свой бок. Один, что ну, это выгодно России, там яна зараз туды войдзе, и все, знову Путин перамог. Другі бок, что это все, як заўсёды, зрабілі США, и все это подбрюшье России, каб дестабилизовать. Сёння Казахстан, завтра Россия, и так далее. Нават третий бок, что все это Китай робіць, и так далее. Так что вось такая простора для таких конспирологов, яна зараз просто відавочная. Ну, я скажу, что это и Александр Лукашенко повторил, правда, он закликал казаху ісці на перамовы з Такаевым, чего, конечно, ніхто не бачыў у Беларусі. Сёння мы рабілі апытанку ў нашым тэлеграм-канале наконт таго, ці падтрымліваюць беларусы увядзенне, скажем, міратворцаў, і перш-наперш, конечно, беларусаў. І я вот цяпер бачу, што там ужо больш за 4000 прагаласаваўшых за кароткі час, і 99%, конечно, супраць таго, каб высылаць туды беларускіх міратворцаў. Я яшчэ, прабачце, репліку скажу, ну, чисто такую юридычную, якая, напэўна, патрэбна. Ну, не все уже про это много написали, но не все наши гледачи уже ведаюць, што сапраўды гэты АДКБ, ён не прадугледжвае удзел вайсковых фармаванняў у вырашэнні унутраных пытанняў. Гэта просто забаронена статутам. Там написано статутам в выпадку знешняй агрэсіі. Так вот зараз, як бы так ідэалагічна павернуць, што там супраць Казахстана нейкая знешняя агрэсія, і тады Казахстан мае права звяртацца па дапамогу. Там яшчэ ёсць тэрарыстычная пагроза. У выніку тэрарыстычнай пагрозы якраз таки фармулёўка Такаева была такая, што там тэрарыстычныя бандфарміраванні захопліваюць адміністрацыйныя будынкі, забіваюць людзей. Там менавіта з такой звязаныя фармальна. І беларусам ведаць, што такое іногда не да законаў. Ну, так. Знайсці фармулёўку будзе вельмі проста. Я хацеў бы запытацца пра вынікі галасавання, зразумела, ну там не рэпрэзентатыўнае, тым больш я паглядзеў на многіх і тэлеграм-каналах, людзі пераважна так і выказваюцца, амаль 100% супраць удзелу беларусаў. Зрэшты, гэта быў такі канёк прапагандысцкі Лукашэнкі на працягу многіх дзесяцігоддзяў, ну, 2,5, што беларусы там нідзе не ваююць у гарачых кропках, і ў Беларусі няма вайны. Як вот вы думаеце, самі беларусы ўспрымаюць такую высылку беларускіх міратворцаў у Казахстан, іх удзел там, і ці будуць это, скажем, ну, будзе працаваць на яшчэ большее паніжэнне там рэйтынгу Лукашэнкі, падтрымкі ягонай? Мне падаецца, што тая група людзей ці супольнасць, якая супраць Лукашэнка, яна будзе заўсёды ўспрымаць негатыўна такія ініцыятывы, нават тыя, хто больш-менш нейтральна ставіцца да таго, што адбывалася ў Беларусі, таксама будуць крытычна адносіцца к таму, што беларусы ўдзельнічаюць у нейкіх чужых войнах ці ў падаўленні чужых рэвалюцый. Але тая група, якая падтрымлівае ўсяляк Лукашэнка, канешне, будзе толькі за, бо яны ўспрымаюць казахскую рэвалюцыю як проіскі знешніх ворагаў захаду, і, безумоўна, гэта такая солідарызацыя з тыраніяй ці з стабільнасцю у Казахстане. Таму тут адносіны да знешніх дзеянняў Лукашэнка ці да такіх вось сітуацыяў з высылкай войскаў залежыць ад унутрыпалітычных прэферэнцыяў збольшага. Таму тут думаю, што няма нейкіх іншых фактараў, якія могуць патлумачыць ці
больш-менш зарыентаваць беларусаў у тым, што робіць Лукашенко. Канешне, гэта яшчэ раз сведчыць пра тое, што на сённяшні дзень рэжым Лукашенко будзе ўдзельнічаць ва ўсіх знешнепалітычных дзеяннях Пуціна, калі гэта пуцінаўская, так скажам, прапанова выслаць туды войскаў, пашырыць свой палітычны кантроль ужо над Казахстанам, а потым над іншымі краінамі, то Лукашенко ўжо будзе не толькі што змушаны, а задаволены з таго, што яго запрашаюць удзельнічаць у такіх аперацыях. Але сітуацыя нават сярод умоўна ябацік можа змяніцца, калі пачнуць гінуць беларускія вайскоўцы. Хаця, гледзячы на каментары, так, бо таксама трэба разумець, што у Казахстан выслалі так званыя сілы спецыяльных аперацый, якія бралі ўдзел у рэпрэсіях і забойствах у Беларусі. Так, таго ж, калі не памыляюся, Шымова застрэлілі, Шутава ў Берасці, так, і іх апраўдалі. То бок гэта ўжо па сутнасці лукашэнкаўскія янычары, і я думаю, што з таго, што гэтыя людзі будуць гінуць ад рук казахскіх рэвалюцыянераў, я думаю, што некаторыя беларусы, а можа нават большасць атрымае задаволенне. Віталь, я тут трошки не пагаджуся з Павлом, з тым, што он казаў пачатку, што вось тут такое, трывалае ідэалагічнае размеркаванне будзе. Ясна, што праціўнікі Лукашэнкі все будуць супраць пасылання войскаў, але мне здаецца, што нават сярод ягоных, умоўна скажем, прыхільнікаў абыякавых людзей гэта рашэнне все-таки будзе выклікаць моцнае незадавальненне. Акрамя, можа, там 10-15% самых зацятых, для якіх уже не важно, што робіць Лукашенко, скажа ён завтра летець на сонца, они это будуць ухваляць, вось, то для такіх нават абыякых людзей гэта, традыцыйна, беларуская, нам лепш не ўмешвацца нікуды, не сувацца, гэта будзе спрацоўваць. То, што я, напрыклад, калі пісаў блог наконт падзеі всего это мігрантскага крызіса, лічачы, што і гэта пэўная сацыялогія пацвердзіла, што гэты мігранtsкі крызіс, адымае у Лукашэнкі яшчэ остатки, так сказать, так званого электорату, паколькі нават сярод его прихильников дзеяння белорусов, белорусских уладаў, которые мигрантов пропускают, так сказать, на заход и нават штурхаюць их туды, успрымаюцца негатыўна. А дзеянні польских уладаў, увогуле, скажем, захада в дадзеным выпадку больш пазітыўна, бо беларусы за парадак, яны за то, каб эти мигранты, так сказать, не парушалі законы европейские. И в дадзеным выпадку таксама большасць таких абыякавых нейтральных беларусаў, безумоўна, успрыме гэта пасланне войскаў дастаткова негатыўна. Я нагадаю, што калі пачалася агрэсія Расіі ў Донбасе, падзеі в Донбассе, то Лукашенко как раз сыграл зусім іншую роль. Он настаивал, что мы нейтральные, нам не трэба вмешиваться, и гэта, як показывал тады сацыялогія, успрымалась таксама большасцю дастаткова пазітыўна. А чаму зараз? Все зменилось после 20-го, и он настолько залежный от России, что уже не может играть в такую нейтральность. Это первый пункт. А другой пункт, что его уже, как не раз мы заважали, и аналитики, и социологи, его уже не турбуе то, что называется меркаванне народа по некоторых пытаниях. Коли он вымушен робить то, что вымушен, и он уже, нават коли может разумеет, что это принесе нейкае негатыўнае стаўленне пераважнай большасці беларусаў да гэтых дзеянняў. Ён все роўна іх уже робіць па двух прычынах. Вымушаны рабіць, другое, яму уже плеваць на меркаванне так званага электарата. Як, на вашу думку, паўплываюць гэтыя падзеі ў Казахстане на сітуацыю ў Беларусі? Вось Павел Лапушка ўчора выказаў меркаванне інтэрв'ю са мной, што Лукашенко нервуецца так у сувязі з гэтымі падзеямі ў Казахстане, паколькі гэта паказвае яму, што любая спроба некага транзіту, перапісвання Канстытуцыі, што она таксама не гарантуе абсалютна нічога. Павел. Безумоўна, асабліва ў тым варыянце, які прапанаваны беларусам новай рэдакцыі Канстытуцыі, она нічога не гарантуе, і Лукашенко ад яго нічога не атрымоўвае ад гэтай новай Канстытуцыі, там нават не прадугледжаны транзіт улады. Таму для яго вось гэтая падзея ва ўкраіне якраз такі добрыя умовы для таго, каб гэтую
гэты рэферэндум увогуле не праводзіць. Думаю, што магчыма беларускія ўлады разважаюць над тым, ці праводзіць ці не праводзіць рэферэндум зараз. А як гэта ж адаб'ецца на Беларусі, на рэжыме, на грамадстве? Ну, перш за ўсё, я думаю, што рэпрэсіі ў Беларусі ўсё ж такі пашырацца. Лукашенко разумее, што калі ён згубіць вось гэты кантроль абсалютны за палітычнымі працэсамі, за працэсам прыняцця рашэнняў, то, канешне, гэта прывядзе хутчэй да развойдвання сістэмы, калі яна страціць, ці працаўнікі страцяць арыентацыі. Таму Лукашенко, дзякуючы гэтым падзеям, будзе ўпэўнены толькі ў тым, што неабходна утрымліваць абсалютную ўладу ў сваіх руках, што няма ніякага сэнсу размяркоўваць, а тым больш змяняць інстытуцыянальныя функцыі ў Беларусі. Ну і калі ўлічваць, што па вось гэтай новай рэдакцыі Канстытуцыі ён так ці інакш будзе ўдзельнічаць у выбарах, бо пасада там кіраўніка прэзідыума ці навогуле гэты інстытут як усеагульны беларускі сход, ён абсалютна не прадугледжвае таго, што Лукашенко застанецца пры ўладзе без удзелу у выбарах. Таму ён будзе рыхтавацца да выбараў 2025 году. Гэта азначае, што сістэма будзе пашыраць прастору тэрора. Ну і больш таго, што паказвае для тыранаў сітуацыя ў Казахстане, калі дыктатар, ключовая персона, як Назарбаев, траціць фізычныя магчымасці ўплываць на палітычныя працэсы, гэта імгненна прыводзіць да калапсу сістэмы. Таму Лукашенко пакуль фізычна ў стане прымаць рашэнне, пакуль яшчэ не прывязаны да ложку, пакуль яшчэ можа хадзіць, ён будзе заставацца пры ўладзе, будзе імкнуцца кіраваць краінай, не размяркоўваючы свае паўнамоцтвы. Віталь, што зробіць Лукашенко пасля казахскіх падзеяў? Ну, пакуль пакінем баку задушкамі то, як яны закончацца, гэта мы пакуль не ведаем, і адпаведна і высновы такі Лукашенко будзе. Але першае, да, гэта самае відавочнае, пра што Павел казаў, пра стаўленне да так званага транзіту улады. Пры ўсім тым спецыфічнасці гэтага праекта беларускай канстытуцыі все-таки многія звярталі ўвагу, што гэта такое, ну, паўтарэнне казахстанскага варыянту, калі Назарбаев сышоў, але застаўся збоку і як бы сачыў збоку. Ну і Лукашенко вот прагледзеў для сябе гэты всебеларускі народны сход, дзе бы ён мог, сыходзячы з пасады, якая называецца прэзідэнт, быць кіраўніком этого всебеларускага народнага сходу і нешта глядзець збоку. Ну так вот меркавалася, але ну ясна, зараз ён задумаецца лішні раз, хаця і так весь час его рэплікі паказвалі, як ён не хоча на гэта ісці, як ён весь час гэта адкладае. Задумаецца лишний раз, ці трэба ему это. Версія ў тым, конечно, што ему это не трэба. Это больш трэба было па нейкіх прычынах, па якім мы часто абмяркоўвалі Расіі, Москве, і Лукашенко ёй найперш паабяцаў. Не будзем казаць, што ён это абяцаў там беларускаму народу, гэта для яго чалавек свайго слова, ён его взял, ён его забраў, да, в дадзеным выпадку. Так што ён яшчэ раз задумаецца, што гэты транзіт, які несе небяспекі, але пра што можа мы пакуль не сказалі, так небяспекі жа ёсць і в тым варыянце заставацца да апошняга ва ўладзе. Это ж таксама свой, скажем так, таксама не ідэальны. Вот в чым парадокс гэтых тыранаў, дыктатарскіх рэжымаў, што калі яны задумваюць нейкі транзіт, пераход улады, гэта несе шмат небяспеку. Але заставацца ўлады да апошняга издыхання таксама несе не менш небяспеку, што паказвае гісторыя і нейкая, ну, просто развіццё канкрэтнае падзею. Так што ў дадзеным выпадку сапраўды Лукашенко, ну, будзе думаць, які варыянт яму падасца больш, скажем так, надзейным, больш застрахаваным ад нейкіх нечаканасцяў. І таксама не сумнеюся, што калі ён вырашыць, што вот гэты так званы транзіт, ён все-таки больш несе рызыкаў, то адменіць Канстытуцыю, перанесуць яе пад нейкай прычынай. Вось. Але зноў-такі гэта, ну, можна прызнаць, калі это адбудзецца, што гэта выкліча безумоўнае нездавальненне Расіі, хаця зараз, ну, Лукашенко будзе прадаваць на Москве пад дэвізам, што, ну, вы ж бачыце, што робіцца ў Казахстане, і неўжо вам трэба, каб у нас з вами такое было.
как это весь час там и он, и умоўныя азарёнкі кажуць, позади Россия, отступать нема куды. Вось такая привязка до такого агульного, что называется, диктаторского интернационала. Калі уявіць сабе, што все-таки падзеі скончацца у Казахстане адыходам Назарбаева, які мы, в принципе, зараз назіраем, бо наўрад ці ён бы сам самастойна пакінуў бы гэтую пасаду. На вашу думку, сама вот наявнасць Такаева, который так хутка адсунуў Назарбаева, і па сутнасці там ужо все-таки сітуацыя, мне падаецца, з тых навін, што сёння з раніцы былі, яна больш-менш стабілізуецца. Гэта чалавек, які сапраўды, учора казаў, будзе праводзіць там рэформы, уже открываць краіну, змяняць яе. Все ж таки гэта будзе такі трошки міні-Назарбаев. Я думаю, что чакаць дэмакратычнага транзіту і трансфармацыі ў Казахстане не мае сэнсу. Не будзе там сур'ёзных палітычных зменаў. Все ж таки гэта азіяцкі рэгіён, і там акрамя Киргизстану, Киргизии, напэўна, нідзе не было спробаў змякчыць сістэмы. Нават пасля новай рэвалюцыі ў Киргизии там не адбылося сур'ёзных дэмакратычных трансфармацый, а наадварот паўнамоцніцтвы прэзідэнта пашырыліся. Тое, што зараз будзе адбывацца ў Казахстане, гэта змена клана Назарбаева на клан Такаева, і магчыма гэта толькі пры адных умовах, што Назарбаев ужо фізычна не ў стане ввогуле даваць загадаў. Гэта так, як адбылося у свой час ва Узбекістане, такі ціхі, там адбыўся палацовы пераварот, а тут гучны палацавы пераварот. Ну і больш таго, у Такаева, канешне, ёсць легітымнасць умоўная, ён выйграў выбары, ён прэзідэнт, а сістэма ў Казахстане значна больш жорсткая была, чым у Беларусі нават пры Назарбаеве, што таксама выклікае і здзіўленне, і пэўнае пытанне, як у такім моцна азіяцка-аўтарытарнай сістэме маглі пайсці такія бунты, хаця гэта ўжо не першы раз, калі у Казахстане адбываюцца такія пратэсты. Таму я думаю, што пасля умоўных падачак, папулісцкіх крокаў у дачыненні да грамадства, каб суцішыць настроі, Казахстан павернецца да тых традыцыяў палітычных, у якіх ён існаваў, на жаль, 30 год. Больш няма знешніх такіх умоваў, няма знешняга серадовішча, якое падтрымлівала развіццё дэмакратычных тэндэнцый унутры Казахстана. З аднаго боку, фактычна таталітарнай у палітычным сэнсе Кітай, з іншага боку Расія, якая будзе пашыраць, дзякуючы слабасці пазіцыі, напэўна, Такаева, які яшчэ не змог стварыць свой уласны клан, будзе абапірацца на Расію у пашырэнні сваіх уплываў, і гэта дасць магчымасці, канешне, Маскве на пашырэнне сваёй прысутнасці, якая і так даволі моцная там, у сэнсе нафтавага і газавага промыслу. Ён можа перарасці, вось гэта такая энергетычная прысутнасць можа перарасці ў палітычную прысутнасць, магчыма, паглыбленне нейкіх інтэграцыйных працэсаў. Віталь. Есть меркаванне, што якраз такія падзеі не спрыяюць сапраўды таму, што Такаев будзе пачынаць і працягваць там розныя, можна ўжываць словы, эканамічныя і палітычныя пераўтварэнні, рэформы. Якраз пасля такіх падзей, звычайна наступае нейкі адкат, калі мы сыходзім з таго, што Такаев застаецца ва ўладзе, што гэтыя падзеі неяк, скажем так, стабілізуюцца ці заканчиваюцца. Але я б такі рэч сказал, моя любимая там тема ад нас — это дэмаграфія. Она паказвае, што вельмі маладая краіна, Казахстан, і там вельмі шмат моладзі. Ад таго, што, мне здаецца, вот этот всплеск, он не выпадковы. Там мы ведаем, што было раней, там расстрэл в Жартасане, калі я правильно вымовіў. Да. І то бок, пры тым, што сацыяльныя праблемы не вырашаны, пры тым, што ёсць нероўнасць, пры тым, што пры Назарбаеве, скажем, шмат казахстанцаў ездзілі вучыцца ў Еўропу, мы ведаем,
колькі іх много там в Празе, вось Варшава, і яны вяртаюцца, яны з заходняй адукацыі. То бок, вот, может быть, не сказал бы, что так чакае такая аўтарытарная стабільнасць гэтую краіну. Вось, шмат моладзі, шмат незадаволеных людзей, шмат сацыяльных праблемаў. Яны асабліва так, нема такой моцнай міграцыі, яны жывуць внутры, там пераважна мільённая міграцыя нема, як там умоўна в Таджикистане. Так што, мне здаецца, это не апошні этап, яшчэ могуць быць любыя нагоды, калі новые нейкие всплески народного незадовольнения будут. То, что показывает, что вот эта авторитарная система, она не вырашае проблемы краины, и она их только часово там может вот накрыть эту покрывку, а тут все пар выходить часом поступово, а часом такими вот выбухами. Апошняе пытанне кароткае. Гэта ўжо канец эры Назарбаева, ці яшчэ не, ці гэта некая шматхадовая гульня, ён нечакана можа вярнуцца пазней, напрыклад? Насамрэч, гэта даволі цяжкае пытанне, бо па сутнасці мы ніякай інфармацыі не маем, як адбываюцца ўнутрыпалітычныя працэсы. Так, з аднаго боку можна гэта ацэньваць як нейкі такі умоўны сыход, пасля чаго, пасля падаўлення, крывавага падаўлення выступленняў, напрыклад, такая сыходзіць у адстаўку, і Назарбаев рэалізоўвае свой сцэнар там спадкаемца, так, свайго пляменніка, які да ўчорашняга дня займаў пасаду намесніка старшыні КНБ, гэта адпаведнік беларускага КДБ, і раптоўна яго звольнілі, так. Але з іншага боку, ўсё, што мы вось назіраем, гэта таксама можна ацэньваць як палацавы пераварот пры дапамозе вось гэтых пратэстаў. Таму так ці інакш, на маю думку, безумоўна, эпоха Назарбаева ўжо скончана. Бо ён нават не выступіў, наколькі я ведаю, перад народам, бо ён все ж таки албасы, там, бацька нацыі, ён павінен быў бы выступіць з суцішальнымі там прамовамі там за стабільнасць, але той факт, што дыктатара і ключовая персона не з'явілася на публіцы, на тэлебачанні, нават ягоны сайт, старонка была заблакаваная, сведчыць пра тое, што ён па сутнасці не кантралюе сітуацыю. Гэта азначае, што нешта фізычна з ім не ўсё добра, то бок ён не прысутны фізычна у палітычнай прасторы. А гэта, безумоўна, уже сведчанне таго, што эпоха Назарбаева ці ягонае кіраванне скончана, і наступае нейкі новы этап палітычнай рэчаіснасці. Усё будзе залежаць ад таго, які быў папярэдні ўклад. Так, ці наколькі моцны мае такая ўплывы на гэтую клан Назарбаева, і наколькі яшчэ клан Назарбаева кантралюе ключовыя палітычныя і сілавыя пасады. І магчыма, што такая, калі у яго дастаткова палітычнай волі, можа ўсё ж такі выкарыстаць гэтую сітуацыю для таго, каб пачаць эру Такаева, як гэта калісьці зрабіў Бердуй Мухамедов. Дякую. Віталь, это конец. Так, безумоўна, я думаю, радыкальна, кардынальна можна заявіць, што эпоха Назарбаева скончана, в тым сэнсе, што ён уже не з'явіцца на палітычнай арэне зараз, ці мяккі варыянт, што ён проста сыдзе і яго не будуць асабліва, так сказаць, цяперашнія ўлады успамінаць, ці больш жорсткі нават варыянт, я думаю, дапушчальны, што пачнуць сапраўды чысціць не так уж там много этих сваякоў, то, што называецца клан. Это клан таким конкретным понятием менавіта не там не сябры, семья в конкретном понятии родственным, да, ось ад іх ачысціць, і больш за тое, што можа быць нават пад уплывам нейкіх прычынаў унутрыпалітычных ці там настрояў грамадства, можа быць, пачнуць чысціць і ад спадчыны Назарбаева, скідваць тыя ж помнікі, заяўляць, што ўсё было не так, як умоўна скажем пасля Брежнева еще при советской владе Горбачев там заявил эпоха застоя. Вось так это может быть и эпоха Назарбаева, которую многие воспринимали достаточно паспяхова, в том сенсе, что он
ну, там, уводил латинку, имел реальные, скажем так, геополитычные ваги, шали, не схилялся в бок России, был таким самостойным, але при этом, с пункту гледжання правоў сацыяльных и человечых правоў в Казахстане все было далеко, сапраўды, не так добра и горш, чем в Беларуси на самой справе, и расстрелы, и репрессии, и при этом, ну, при той, какая богатая краина на природные ресурсы, але добробыт асабліва не рос, и это все могут теперь припомнить так, что ці это будет просто звычайный его сыход, ці это будет сыход с развенчанием и ганьбаннем всего его спадчыны. Вот в этом зараз пытанне. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што сёння маімі гостьмі былі Павел Усаў і Віталь Цыганкоў. Мы гаварылі пра падзеі ў Казахстане, пра іх магчымы ўплыў на сітуацыю ў Беларусі. Для вас працаваў прадзі я Дмітрий Гурневіч. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай. Счастливо. До побачення.